Малевич Александр, перший класс, Владимир Дубовка. Верш цудоўная знаходка. Недалёка і не блізка, не высока і не нізка адбылася дзея гэта у пачатку самага лета. Летні дзень такі прыгожы, хто ў хаце сядзець можа. Дзеці ўсе на панадворку, іх вясёлыя гаворкі, смех і песні чутны вокал узлятаюць пад аблокі. Паспявалі, падурэлі, пагулялі, пасядзелі. Але ў вёсцы ўсё знаёма. Пойдзем, хлопцы, лепш на кромы. Крома возера лясное, а прыгожае якое. Я спрачацца не бяруся, шмат азёр на Беларусі, але лепшае, чым крома, мне па правду невядома. Так сказали, як зрабілі, узняліся, як накрылі, і пашлі лясной дорожкой іх няўрынслівыя ножкі. Бор пачуў знаёмы гоман, у бары яны, як дома. Ідучы спаткалі зайца, пачалі за зайцам гнацца. Ды здагнаць яго не вельмі, ён уцёк адразу в ельнік. Мільганула і вавёрка, ушыналі з ёй гаворку, і прасілі, і гукалі, і махалі ёй рукамі, а яна сидзіць на месцы, нібы з хлапцоў смеецца. Дятел толькі глянуў скоса, адляцеў за пару сосен і пачаў тук-тук нанова. Вось і вся яго размова. Так до возера и вышли, а на возере затишно.